вера, надзея, любоў няхай размаўляюць заўсёды на мове светлай зямлі, на мове святой зямлі, на мове свету, якім ёсць і мы, на беларускай мове. Гэты верш напісала сучасная беларуская паэтка Аксана Спрынчан. Ён уваходзіць у паэтычны зборнік «Жывая», які выйшаў у 2008 годзе. Апрача гэтага зборніка у Аксаны Спрынчан ёсць яшчэ паэтычны зборнік вершы ад А, невялікая СМС-паэма, кніга для дзяцей «Незвычайная энцыклапедыя беларускіх народных інструментаў», напісаная сумесна з мужам Ярашам Малішэўскім, а таксама шмат вершаў для дзяцей, якія выходзяць у часопісе «Вясёлка». Але і гэта далёка не ўсё, чым займаецца маладая і энергічная пісьменніца. Яна з'яўляецца дырэктарам паэтычнага тэатра «Арт-С». Это паэтычны тэатр, і галоўнае, канешне, ім гэта паэзія, пісьменнікі, музыкі, творцы. Тэатр робіць розныя імпрэзы, прэзентацыі кніг, праекты розныя. Ёсць у Аксаны і хобі. Яна збірае жабак, бо лічыць, што менавіта жабкі – сімвал Беларусі. У меня есть все с жабами. И зубная щетка, вось ёсць у выглядзе жабы, и мыло у меня есть, и мыльница, и талерки у меня есть, вось, и кубочки есть. Я могу пить и каву з іх, и цукорница есть, и у меня есть торбочки, за якими я могу ходить, и нават вот парасон у меня есть. Вось. И я нават не ведаю, чаго есть. Нават для дачкі у меня все горшок з выглядзе жабы. Яшчэ з дзяцінства дзяўчыне наракалі стаць пісьменніцай, бо і яе бацька, і дзед, і нават прадзед пісалі вершы. Але талент Аксаны раскрыўся толькі ў сталым узросце. Паэзія, ну, это просто жыццё. Это вот, так як Акуджава казаў, кожны піша, як ён дыхае. Вось. Я не магу... Вось як я дыхаю, як я жыву, так я і пішу. Дарэчы, у 2009 годзе Аксане Спрынчан прысудзілі першае месца як аўтару найлепшага твора для дзяцей на конкурсе Саюза беларускіх пісьменнікаў. Вершы паэткі незвычайныя. У іх амаль няма рыфмаў, а графічна многія з іх пабудаваны вельмі арыгінальна. Апошні зборнік паэткі вызначаецца не толькі арыгінальнымі вершамі, але і незвычайным дызайнам. Апынулася, што я так часта пішу слова «жывая», што, ну, сталася назва гэтай кнігі, я зразумела, што сапраўды гэта мой стан, гэта слова я вельмі люблю. Кніга, яна незвычайная тым, што яна складаецца з 11 раздзелаў, пра якія, в прынцыпе, сама своеасаблівая такая паэтычная прадмова ёсць. І кожны раздзел называецца аднолькава, так як кніга «Жывая». Але побач з кожным раздзелам стаіць свой знак прыпынку. Это можа быць жывая з пытальнікам, з двукроп'ем і гэтак далей. Все нашы беларускія знакі прыпынку. Зараз Аксана Спрынчан працуе над дзіцячай кнігай, галоўнымі героямі якой будуць яна, яе муж і дачка. Пісьменніца верыць, што ўсё ў яе атрымаецца і ў творчасці, і ў жыцці. Бо ў яе ёсць прадмет, які прыносіць ёй шчасце. Гэта яе партрэт. Аднойчы, калі я працавала в беларускай энцыклапедыі, прыйшоў Ген Шынейка, ён там пісаў артыкул, у нас быў дзень народзінаў у рэдактара. І ён нам неяк сказаў, што калі ён намалюе бясплатны партрэт, ён прыносіць шчасце. Вось. Ён не ведаў ніхто і нішто, ну, сидзела там шмат дзяўчат. І я кажу, ну, дык намалюйце мяне. Ну, намалюю. Ну, і усе і забыліся, а на наступным тыдні ён прыйшоў і в кабінеце мне стаў маляваць. Пасля гэтага партрэта сапраўды нібыта шчасце прыйшло. Я знайшла сваё каханне, дачка нарадзілася і магчыма, што Ген Шынейка і казаў праўду. А мы, у сваю чаргу, жадаем пісьменніцы натхнення і плёну ў працы і спадзяемся на тое, што прачытаем яшчэ не адзін яе верш. Сюжэт падрыхтавалі Марыя Жгарова, Вольга Вечар, Таццяна Зінкевіч, 7-я група.